Беларускае тэлебачанне выходзіць на новы ўзровень. Сёння ў жыхароў Гомельскай вобласці з'явілася магчымасць глядзець нацыянальныя каналы ў HD-фармаце. HD-тэлебачанне дазваляе атрымліваць больш яркую і дакладную выяву. З 1 лістапада ў такім выглядзе можна прымаць тэлеканалы «Беларусь-2», «Беларусь-5», «ОНТ», «СТВ», «Мір». Пазней далучацца «Беларусь-1» і «Беларусь-4». Магчымасць прымаць нацыянальныя тэлеканалы ў HD-фармаце глядачам прапануе Белтэлекам. Кліентам кабельных аператараў трэба даведацца, ці могуць яны зараз прадаставіць новую паслугу. Атрымліваць HD-выяву можа практычна любы плоскі тэлевізар. Каб знайсці сігнал, трэба перазапусціць пошук каналаў.